Жыхары вёсак і аграгарадкоў у ліку самых дысцыплінаваных выбаршчыкаў. Яўка ў сельскай мясцовасці стабільна высокая. Аграгарадок Хальч Веткаўскага раёна не выключэнне. У датэрміновых выбарах дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу прынялі ўдзел больш за палову зарэгістраваных выбаршчыкаў. Як праходзіла галасаванне ў асноўны дзень, ведае Максім Савін. Аб тым, што выбары ў Хальчы гэта свята, зразумела яшчэ на падыходзе. На парозе мясцовага дома культуры, дзе размясціўся ўчастак для галасавання, песнямі жыхароў сустракае народны ансамбль «Веткаўчанка». Хальчанцы ў выбарах прымаюць актыўны ўдзел. У спісе выбаршчыкаў крыху больш, чым 900 прозвішчаў. Датэрмінова аддалі свой голас 464, гэта больш за палову. 11 чалавек галасуюць на даму. Да іх з перасоўнай урнай адпраўляюцца члены выбарчай камісіі. Явка дастатачна высокая. И вы знаете, немножко, наверное, больше, чем на прошлых выборах. Вот, прошлые выборы местные советы, ну, немножечко меньше было. А так люди активно идут голосовать, долг свой гражданский отдать. Асаблівая ўвага сёння тым, хто ўпершыню прыйшоў на ўчастак у якасці выбаршчыка. Пасля галасавання маладыя людзі атрымліваюць сувеніры ад БРСМ. Гамяльчанін Ілля Ягораў выбарчае права атрымае няхутка. Хлопчык навучаецца ў другім класе. Людміла Корнікава вырашыла ўзяць унука з сабой на выбарчы ўчастак у адукацыйных мэтах. Ребёнак ходзіць ва второй клас, он ещё не знаком з такой працэдурай, як галасаванне і вообще, што гэта такое і чаму гэта адбываецца. Ну, поэтому я яму объяснила все, как, для чего и почему. Ніна Шараева прыйшла на выбарчы ўчастак з цвёрдым разуменнем, за каго аддаць свой голас. Жыхарка Хальча ведае, якім павінен быць будучы дэпутат Палаты прадстаўнікоў. Справедлівым, чэсным, дабрасовесным. У сямейнай пары Любові і Паўла Проніных погляды на асобу будучага дэпутата не сышліся. На адной чашы шаляў багаты жыццёвы і прафесійны вопыт, на другой – маладосць і перспектыўнасць. У кабінцы кожны зрабіў свой выбар. Мы з мужам галасавалі, наверное, по-разному, спорілі об этом даже вот по дороге. Мой выбор именно на опытном все-таки человеке, да, чтобы это был человек в возрасте, какой-то прожил свой личный опыт. А муж у меня поддерживает более молодых, начинающих, потому что он сказал, за этим будущее. Поэтому вот у нас разный выбор. Пакуль у адным пакоі ідзе галасаванне, у другім – канцэрт мясцовых творчых калектываў. Тут жа праходзяць майстар-класы для дзяцей і разгорнуты гандаль. Забаўляльная праграма – абавязковы атрыбут выбараў. Максім Савін, Яўген Макіенка, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Веткаўскага раёна.